Мадэлі, спявачкі, даўганогія журналісткі, тэлевядучыя. Тое, што Александр Лукашенко любіць атачаць сябе маладымі прыгожымі жанчынамі, нават на афіцыйных мерапрыемствах, агульна вядома. А мы задаліся пытаннем, якія жанчыны атачалі Лукашенку за чвэрць стагоддзя яго практычна халасцяцкага прэзідэнцтва. Як гэтыя адносіны адбіваліся на іх саміх і іх дабрабыце, а як яны, у сваю чаргу, уплывалі на дзяржаўныя рашэнні і, адпаведна, на ўсю Беларусь. Вы глядзіце перадачу «Давайте разбираться». З вами Станислав Вашкевич і сёння у нашым выданні. Прыватныя кастынгі, дэфіле на чацвярэньках, ценявы бок шоу-бізнеса. Они всех участниц поставили на четвереньки. Прызнанне чалавека, які нібыта пастаўляў дзяўчат для вузкага кола Лукашэнкі. Службовыя самалёты, дзяржаўныя пасады, кланавыя схемы. Очень сильной крышей, которую даже КГБ не смог преодолеть. Летась у брытанскім выданні «The Times» выйшаў артыкул пра романтычныя адносіны Лукашэнкі з былой міс Беларусь Марыяй Василевич. Иди сюда, детка. Теперь сядь, как ты будешь Купаловском смотреться? Да, а где? Купаловская поедешь. Александр Лукашенко потым уганараваў 22гадовую мадэль дзяржаўнай прэміі за духоўнае адраджэнне, а Цэнтр выбаркам назваў яе пераможцам выбараў дэпутаты Палаты прадстаўнікоў па кальварыйскай выбарчай акрузе Менску. Сама Василевич адмаўляе інтымныя адносіны з кіраўніком краіны. Каму нам давяраць, калі нават вядомае выданне дазваляе сабе публікаваць хлусню? Раней Лукашенко, даючы інтэрв'ю тэлеканалу «Дождж», у якім абмяркоўваў адну з супрацоўніцаў сваёй службы пратаколу Дар'ю Шманай, згадаў імя Даша і ў кантэксце сямейных разборак. Никто никогда, и Даша тоже, о которой вы говорите, не заводила этот разговор. Поэтому, кому это надо, я не понимаю. Мы задаліся пытаннем, адкуль бяруцца гэтыя ды іншыя прыгажуні ў атачэнні кіраўніка краіны і на якіх умовах яны туды патрапляюць. Тут варта адзначыць, што ў адрозненне ад нашых звычайных расследаванняў карупцыі, заснаваных на фактах, пацверджаных доказамі, у гэтай своеасаблівай тэме мы можам разлічваць толькі на цверджанні людзей. Мы можам праверыць, ці сапраўды набывалі ў тых колах, у якіх кажуць, мы можам параўноўваць гісторыі розных крыніцаў, але ўсё роўна 100% гарантыі правдзівасці іх гісторыі мы даць не можам. Таму верыць нашым героям ці не, гэта справа кожнага. Імпэт да конкурсу прыгажосці да саміх канкурсантак у Лукашэнкі з'явіўся амаль адразу пасля яго прыходу на прэзідэнцкую пасаду, распавядае Саша Варламаў, адзін з заснавальнікаў моднай індустрыі Беларусі. Менавіта яго мадэлі ўзялі ўсе 3 прызавыя месцы на конкурсе «Міс Славянка 95». А вось што ён распавядае аб атмасферы, у якой рыхтаваў удзельніц конкурсу супермадэль Беларусі 96. Они ходили каждый день на мою репетицию, а репетиции проходили в Доме офицеров. Это буквально через сквер уже администрация. И они постоянно приходили оттуда, ходили туда-сюда, возвращались под шофе пьяные и между собой шли наш папик, наш папик, наш папик, наш папик. То есть Лукашенко, очевидно, присутствовал через них. Паводле Варламова, Лукашенко трансляваў свае пажаданні наконт фармату конкурсу праз спявачку і неаднаразовую ранейшую пераможцу конкурсу прыгажосці Анжаліку Ялінскую, больш вядомую цяпер пад прозвішчам Агурбаш. В то время все было под контролем уже, и Ялинская работала на него, это была его личная подруга, у нее личный телефон, это я знаю, потому что несколько раз она ему лично набирала и звонила, и потом она все время с ним общалась. У прыватнасці, сцвярджае Варламаў, Ялінская прапанавала наступныя новаўвядзенні ў запланаваны модны паказ. Они всех участниц поставили на четвереньки. Эти участники ходили как кошки по сцене, крутили попой и мурчали и говорили мяу. А кто этому научил? А зачем это надо? Мяу. На четвереньках ходить. А что это вообще за... Что, собираетесь выход такой на сцене делать? Наш папик нам рекомендует. Какой папик? Александр Григорьевич. На мой взгляд, вот эти всевозможные бесконечные прогулки в администрацию, ведь я же видел, куда они идут. Я видел, откуда они возвращаются. Я слышал слово «папик». И я понимал, что нужно, чтобы эти девочки, участницы, не просто показывали одежду, а чтобы они понравились папику, и для этого они должны изображать из себя проституток, которые ползают по сцене, виляют попой, кошки, мартовские кошки. Варламаў распавядае, што ягоныя пратэсты супраць прапанаваных зменаў неўзабаве выклікалі ўмяшанне на найвышэйшым узроўні. Когда уже в Доме офицеров все было абсолютно завершено, все было отрепетировано, все выходы поставлены, все точки, все
все было на своих местах. Входит она вместе с охраной Лукашенко. Можно себе представить, это после генерального прогона. Они подходят ко мне, личная охрана Лукашенко, и говорят: вы должны покинуть этот зал и не приближаться ближе, чем на километр к этому мероприятию. Подождите, как? Это же мое мероприятие. Мы не будем вам объяснять, вам сколько раз повторять. Считаем до 3. Но мне пришлось покинуть зал. Через день по Минску были афиши. Мероприятие Анжелики Ялинской, супермодель Беларуси 96. Прынамсі, з 97-го году мадэльныя агенствы паводле Варламова регулярно наймаліся для аздобы святочных мерапрыемстваў з удзелам Лукашэнкі. Приблизительно с этого времени начались новогодние вечера у Лукашенко. Они проходили во Дворце Республики. Я не знаю, где они сейчас проходят. Всегда объявлялся белый танец. И нужно было, чтобы девушки из агентства Нагорного и Тамары, они шли и должны были приглашать мужчин. У 2001 годзе Сашу Варламова узяў пад сваё крыло тагачасны рэктар Беларускага дзяржаўнага універсітэту Александр Казулін. Вельмі ўплывовая на той час асоба, не толькі тым, што яго пасада давала яму крэсла ў Савеце міністраў, але і блізкімі асабістымі адносінамі з Александром Лукашенко. Потом постановление Совета министров, всего было 4, о проведении мельницы моды. Вот. А в 2001 году мне сказали: ну что, твой офис в лицее БГУ. Я говорю: как? Ну вот так. То есть меня взяли под крышу БГУ. Все. О чем только можно мечтать. Ни о чем больше. Ну что, заключили договор с Казулиным. Он у меня с собой, кстати. На 10 лет. Але хутка да агентства Варламова пачалі выстаўляць дадатковыя патрабаванні. Мне позвонил Казулин и сказал, что он приедет, там, допустим, через неделю сделать кастинг ему и Коноплеву. То есть они будут смотреть, какой... Я думаю, ну что ж, они вообще ничего не понимают в моде. Что ж они будут смотреть-то? Ну, на всякий случай собрались, модели, что-то мы показали. Владимир Коноплёў быў памочнікам Александра Лукашэнкі яшчэ ў часы яго дэпутацтва з 91 по 94 год. На момант, пра які распавядае Варламаў, Коноплёў ужо вырас да намесніка старшыні палаты прадстаўнікоў. Казулін ды Коноплёў паводле Варламова спрабавалі выкарыстоўваць яго мадэляў, каб аддаліць ад Лукашэнкі Ірыну Абельскую, асабістага лекара і паводле паведамленняў СМІ тагачасную грамадзянскую жонку кіраўніка краіны. А потом мне сказали открытым текстом: вот есть такая Абельская. Дело в том, что у Казулина были очень нехорошие отношения с постоялкой. Это мама Абельской. Она была министром здравоохранения, а Казулин был министром без портфеля, но это тоже Совмин. Одна как бы теща Лукашенко, а второй как бы ближайший друг вместе с Коноплевым. Чтобы ослабить влияние постоялка, нужно было подсунуть вместо нее кого-то другого. Мне это было сказано открытым текстом. Вот ты знаешь, как выглядит, допустим, это Ялинская. Она же в то время была Гурбаш. Вот так она должна выглядеть. Вот это его вкус Лукашенко. Со слов Саши Варламова, ему дали спис студенток, якіх ён павінен быў рыхтаваць да ўдзелу ў конкурсе Мисс БДУ. Они приходили, я честно отзанимался. Больше я не знаю их судьбы, но я видел, когда машина его, Казулина, каждый, ну или не каждый вечер, но несколько раз, потому что приходилось бывать там в главном корпусе, выезжала вместе с одной из учениц по направлению к резиденции. Некалькі наших крыніц распавядаюць, што Лукашенко асабіста адбіраў канкурсантак на Мисс Беларусь. Меня даже несколько раз туда приглашали в качестве члена жюри промежуточного. И мне каждый раз говорили: ну, неважно, кого вы выберете, все равно результат будет озвучивать кто-то другой. Я говорю: а кто же? Ну, вы же знаете, кто у нас президент. То есть ясно было, что финалисток выбирает Лукашенко. Беларускі мадэльер таксама кажа, што людзі з атачэння Лукашэнкі, якія дамагаліся ўплыву на кіраўніка краіны, патрабавалі, каб мадэльер пастаўляў дзяўчат для нефармальных сустрэчаў з прэзідэнтам у самым вузкім коле. Тогда же мне было приказано 3 девушек приготовить, дать их данные, чтобы их проверили, быстренько пробили по КГБ и отвезли к нему. Вот что делать? Я вспомнил, что у меня были старые
модели давно. Они уже взрослые, у них уже дети есть, для которых это могло быть развлечением. Я им позвонил, 3 человека согласилось. Ну, мне легче стало, потому что я никого не упрашивал. Я говорю, слушайте, понимаете, вот, ну, помогите, потому что иначе меня выгонят на улицу. Я дал данные, они поехали туда. Далейшае слово Сашы Варламова аб тым, што адбывалася там, мы не можам перадаць, бо гэтаму немагчыма атрымаць пацверджанняў. Але тое, што Лукашенко актыўна ўжываў службовыя паўнамоцтвы, прынамсі для флірту з мадэлямі, вынікае из аповеду былой міс России Светланы Ковалёвай. Кажется, июнь или июль. И это было на мероприятии «Мисс Белоруссия». Выбирали «Мисс Белоруссию», а я только стала «Мисс России». И первый мой выезд официальный как «Мисс России» был в Беларуси. Я же должна была уехать с конкурса красоты вот именно с «Мисс Белоруссии» сразу на поезд. У нас был поезд. Я умудрилась это сказать. Александр Григорьевич, мне было очень приятно с вами находиться рядом, провести это время, но у нас поезд, нам нужно ехать. Нам? Это кому? На что я сказала, это президент конкурса, и я, мы здесь вместе как делегация, и я вынуждена попрощаться с вами, потому что он сказал, нет, у нас бал королевы, вы должны пройти с нами, этот праздник должен состояться со всеми официальными гостями. И тут же я растерялась, что начала искать своего президента конкурса срочно, чтобы он мне как-то хоть помог что-то вот, ну, дальше, чтобы он, ну, как бы он меня спас. И закончил эту тему, и мы уехали. Но он не смог это сделать, потому что президента уже увели, а меня охрана увела уже в другую сторону, то есть, соответственно, они меня повели на этот бал. И я подошла уже к Александру Григорьевичу до начала вот этого бала и говорю, вы меня простите, ради бога, но мне нужно ехать, я опаздываю на свой поезд. На что он сказал, кто тебя сопровождает? Вот этот человек. Ну, то есть он явно знал, с кем я. Я сказала, да. И тут же какой-то человек рядом с ним, который был, я не знаю, может быть, это зам, может быть, это министр, я не знаю, кто эти люди. На что они переговорили, и он сказал, сейчас все объяснятся и все решат. Вы должны расслабиться. На следующее утро нам объявили, что мы уезжаем на самолете в Москву. Это был самолет, который вез официальных лиц, летели как раз приближенные к Александру Георгиевичу и пытались пообщаться. Саша Варламов сцвярджае, што ў яго часы удзельніцам конкурсу «Мисс Беларусь» выставлялі ўмову. Каб патрапіць у фінал, мусяць падпісаць кантракт на працу ў службе пратакола. Што тычыцца уласнага ўплыву жанчын Лукашэнкі на дзяржаўныя справы, то тут гаворка ідзе ўжо пра іншыя фігуры, перадусім з ранейшага перыяду яго жыцця. Зямлячкі Лукашэнкі, якія былі знаёмыя з ім яшчэ ў дапрэзідэнцкія часы, займалі потым высокія дзяржаўныя пасады. Былую старшыню Нацбанку Надзею Ермакову нашыя крыніцы называюць блізкай сяброўкай Лукашэнкі, яшчэ з тых часоў, калі яна працавала ў Шклоўскай раённай адміністрацыі. Хочу тебя поблагодарить, что в тяжелый момент отозвалась. Яшчэ адна даўняя знаёмая Лукашэнкі Надзея Каткавец была загадчыца падсобнай гаспадаркі Лукашэнкі, а потым министр сельской гаспадарки. Полгода ее раздаивают, смотрят на ее продуктивность и так далее, с тем, чтобы с этой тёлки, нетеля, сделать, наконец, корову. Ну, всякие тут парни сидят. Кто-то им нравится из девушек, кто-то не нравится. Так же и коровы. До рэчы, пра Каткавец журналістка Шклоўскай раённай газеты Ольга Павлова перадавала чуткі аб яе нібыта рамане з Лукашэнкам. Пасля службы ў памежных войсках, калі АГ стаў кіраўніком Саўгасу Гарадзец, з месца ягонага служэння айчыне прыехала на працу ў гаспадарку Надзея Барташ з 2 сынамі. Малодшенькі меў дзіўнае падабенства да дырэктара, за што сельчане і называлі яго заводчы Лукашком. У хуткім часе тая жанчына выйшла замуж і, разышоўшыся з ім, ужо стаўшы Надзеяй Гарбузовай, а потым і Каткавец, прыняла запрашэнне прэзідэнта Рэспублікі Беларусь Лукашэнкі ўзначаліць гаспадарку Атоліна і перабралася ў Менск. Сама Каткавец у інтэрв'ю беларускай дзелавой газеце адказала на гэтыя чуткі каротка. Не было. Мы выправіліся на Шклоўшчыну, каб пацвердзіць ці зняпраўдзіць іх іншымі сведчаннямі, але сустрэцца з крыніцамі не здолелі. На паўдарогі ад Менску мы заўважылі за сабой сачэнне на некалькіх цывільных аўтамабілях, а 2 з іх, якія настойліва паўтаралі нашыя манеўры, мы паспелі сфатаграфаваць. Урэшце нас затрымалі супрацоўнікі Шклоўскага РУС, нібыта для высвятлення асобы, а потым канфіскавалі тэхніку ды мабільныя тэлефоны. Так и зачем я поеду с вами в отдел? Для разбирательства, для беседы. Каких? Ну, вы же прекрасно все понимаете. Яшчэ адна катэгорыя больш уплывовых жанчын – гэта асабістыя лекары Лукашэнкі.
Святлана Канашенко, напрыклад, падобна сумяшчае дзяржаўную пасаду з кіраўніцтвам уласным бізнесам. У 2014 годзе яна разам з сястрой адчыніла цэнтр эстэтычнай медыцыны, а ў 2015 на паях з Паўлам Белым, гульцом хакейнай каманды Лукашэнкі, яго асабісты лекар становіцца саўладальніцай гандлёвага прадпрыемства «Мантпарт». Абедзве згаданыя фірмы знаходзяцца па адным і тым жа адрасе. Менавіта ў люксусным касметалагічным цэнтры Канашэнкі наш карэспандэнт заўважыў, напрыклад, прэсавую сакратарку яе шэфа Наталью Эйсмонт. Наколькі закон дазваляе сумяшчаць такім чынам службу і бізнес, нам у адміністрацыі прэзідэнта своечасова не адказалі. Валодае бізнесам і меркаваная маці Мікалая Лукашэнкі Ірына Абельская. У тэлефоннай размове з Белсатам на пытанне, чым займаецца яе фірма «Горизонты ведаў», яна адказваць адмовілася. Наконт этой вашей организации «Горизонты знаний». Скажите, пожалуйста, чем она занимается? Ничего не могу прокомментировать, извините. Але асноўны ўплыў Ірыны Абельскай на дзяржаўныя справы ішоў праз яе маці Людмілу Пастаялку. Пасля таго, як Абельская стала асабістым лекарам Лукашэнкі, дарэчы, некалькі крыніцаў распавялі, што на гэтую пасаду праводзіўся кастынг паводле крытэрыяў блондынка, разведзеная, не старэй за 30 гадоў. Пасля таго, як Абельская перамагла ў гэтым кастынгу, яе мама неўзабаве стала міністрам аховы здароўя і адчоліла адну з самых карумпаваных галінаў у беларускай гаспадарцы. Очень сильные крыши, которые даже КГБ не смог преодолеть. Да? То есть, вот КГБ как закончил на дело Новосибирском, это еще раз говорит, что вот эта вся система, которая была создана при Жарко, да, она действует. Некалькі гадоў таму беларускія ўлады правялі паказальны антыкарупцыйны працэс у галіне медыцыны з больш чым сотняй фігурантаў. Але, як паказалі шматлікія журналісцкія расследаванні, гэтыя справы тычыліся толькі разавых хабараў і не спынілі маштабных схемаў з прыкметамі распілу бюджэту. Сутнасць гэтых схемаў у тым, што вялізны пласт паставак у беларускую сістэму аховы здароўя падзелены на кармленне. Абраным фірмам даюцца замовы на дзесяткі мільёнаў долараў на год кожнай для пастаўкі лекаў ці медыцынскіх вырабаў па коштах, якія часам у 10 разоў перавышаюць цану гэтага прадукту ў суседніх краінах. Пазіцыя гэтых камерсантаў часта абараняецца фейкавым статусам мясцовага вытворцы. Гэтак, напрыклад, у нашым апошнім расследаванні мы высветлілі, што кампанія «Націвіта» гадамі пастаўляла бюджэту антыракавыя лекі па 10-разовай цане. Станислав Вышкевич, я кіраўнік аддзелу расследавання на тэлеканале «Белсат». Мы правялі журналістскае расследаванне пра закупы лекаў ад раку. Брифінг ідзе? Вы в курсе, што вас «Націвіта» пастаўляе у 7 разоў даражэй лекі, якія самі лекі каштуюць? Справа дактароў абмінула не толькі фірмы, замяшаныя ў гэтыя схемы, але і міністра аховы здароўя Васіля Жарко, які кіраваў гэтай сістэмай 10 гадоў таму. Жарко нашыя крыніцы называюць чалавекам Людмілы Пастаялкі, меркаванай бабулі Мікалая Лукашэнкі. Кар'ерныя перамяшчэнні Жарко крочылі ўслед за ростам мамы Ірыны Абельскай. Дарэчы, пра саму Ірыну Абельскую, як пра асобу, нашыя крыніцы выказваюцца збольшага з сімпатыяй. Она очень хорошее, позитивное настроение у меня такое отношение вызвала. Добрая, спокойная, незлобивая абсолютно. Она никому дорогу переходить не хотела, она просто решила, что... я так понимаю, что она любила Лукашенко. Нашыя крыніцы мяркуюць, што Ірына Абельская магла апынуцца хутчэй закладніцай супрацьстаяння паміж сваёй мамай і іншымі цэнтрамі ўплыву на Лукашэнку. Іншая справа. Таму факту, што Людміла Пастаялка і Васіль Жарко амаль 20 гадоў кіравалі настолькі непрыхавана карумпаванай галіной, бадай цяжка знайсці другое тлумачэнне, чым кланавыя сувязі з кіраўніком краіны. Нашыя крыніцы кажуць, што Лукашенко ставіўся да Пастаялкі з асаблівым піетэтам, як да цешчы. Каб не прапусціць новыя расследаванні і доследы тэлеканалу «Белсат», не забывайце падпісвацца на наш YouTube-канал і далучайцеся да нашай групы ў сацыяльных сетках. З вами быў Станислав Вашкевич. Да сустрэчы ў наступных выпусках перадачы «Давайте разбираться».